до ясляв Бетлеємських, да дитятка поспешить, Сыну Бога поклониться, что сышел меж нами жить. Той, кто Богом был спредвеку, народился человеком, каб людей уратовать. Кто Богом был спредвеку, народился человеком, каб людей уратовать. Не марудьте, а приходьте привітать царя царов. Славу неба он покинул, на землю до нас пришел. То тихо станьте на колени, говорите в захоплении, честь и слава Богу сил. Тихо станьте на колени, говорите в захоплении, честь и слава Богу сил. Збавца дивный, мы не здольны зразуметь Твой ласки чин. Ты явился, каб увольнить нас от греху и провин. Ласка грешных откупила, двери рая отчинила, Бог святый нам стал ойцом. Ласка грешных откупила, двери рая отчинила, Бог святый нам стал ойцом. Ночкою тихой голос к нам летит. Гляньте, як зорка в небе зихотить. Что за ясность, за променье, белым анёлы оденье радостно пяют. Что за ясность, за променье, белым анёлы оденье радостно пяют. Друг, станем покорно мы перед Христом, зменится скоро свет, где мы живем. Веру збавца дасть живую, духом правды накерує нас у вечный дом. Веру збавца дасть живую, духом правды накерує нас у вечный дом. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Amen. Пан з вами. И с Духом Твоим. Сьогодні костьол обиходить успомін святого Антонія Апата, який показує нам приклад святого пустельника з 3 і 4 віку християнства.
Ён пакінуў жыццё ў свеце і аддаўся працы, малітве і медытацыі на пустыні. Быў вядомы з вялікай мудрасці, таму шмат людзей шукала ў яго рады і дапамогі. Хутка знайшоў таксама паплечнікаў, якія пайшлі за ім і хацелі жыць таксама, як ён. Захвочваў сваіх вучняў, каб шукалі і сваю індывідуальнасць, уласны шлях да святасці, дасканаласці, інспіруючыся святым пісаннем. Мы таксама слухаем сёння Божае Слова, каб шукаць карэнёў нашай веры. І за заступніцтвам святога Антонія просім аб тым, каб заўсёды былі верныя гэтаму шляху. Гэтая святая імша ахвяравана ў інтэнцыі за памерлага Станіслава Танкевіч у 10-ю гадавіну пасля дыйсця да Пана, а таксама за памерлую сям'і Карчэўскіх, Лаўніцкіх, Танкевіч, Русачок і Дудойць. Стоячы перад Панам, прызнаемся, што мы слабыя і грэшныя. Спавядаюся Богу Всемагутнаму. І вам, браты і сёстры, што Зграшыў я вельмі думкаю, словам, чынкам і занядбаннем. Моя віна, моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшае заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога наша. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амин. Пане, змилуйся над нами. Пане, змілуйся над намі. Христе, змилуйся над нами. Христе, змілуйся над намі. Пане, змилуйся над нами. Пане, змілуйся над намі. Молімся. Боже наш Ojcze, Ty покликав святого Антонія Абата, каб ён сваім годным захапленнем жыццём служыў Табе ў пустыні. Праз яго заступніцтва ўчыні, каб мы, адкрыўшыся, адрокшыся ад саміх сябе, мацней за ўсё Цябе любілі. Праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Тобою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Amen. Чытанне паслання да габрэяў. Браты, пакуль яшчэ застаецца абяцанне увайсці ў адпачынак Божы, будзем баяцца, каб нехта з вас не аказаўся пазбаўлены яго. Бо мы атрымалі Евангелие так, як і тыя, хто выйшаў з Егіпта. Але пачутае слова не прынесла ім карысці, бо яны не паядналіся ў веры з тымі, хто чуў. Аднак мы, якія верым, уваходзім у адпачынак паводле сказанага ім. Я пакляўся ў гневе маім, што яны не ўвойдуць у мой адпачынак, хоць справы былі завершаныя ад заснавання свету. Бо так недзе сказаў ён пра сёмы дзень, і на сёмы дзень адпачыў Бог ад усёй працы сваёй. І ў гэтым месцы зноў яны не ўвойдуць у мой адпачынак. Таму будзем старацца ўвайсці ў гэты адпачынак, каб ніхто не пайшоў за тым самым прыкладам непаслухмянасці. Гэта Слова Божае. Дякуємо Пану Богу. Не забывайте расправы Пана. Не забывайте про справы Пана.
пра што распавядалі нам айцы, раскажам будучаму пакаленню пра хвалу Пана і ягоную моц. Не забывайте про справы Пана. Каб яны паўсталі і абвясцілі сваім дзецям, што трэба спадзявацца на Бога, не забываць пра Божыя справы і захоўваць ягоныя запаведзі. Не забывайте про справы Пана. Няхай не будуць, як і хайцы, упартым і бунтаўнічым пакаленнем, пакаленнем, якое не мела сталага сэрца, а іхні дух не быў верны Богу. Не забывайте про справы Пана. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Вялікі прарок паўстаў сярод нас, і Бог наведаў свой народ. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Pan z wami. I z duchem Twoim. Czytanie Świętego Ewangelia pawodle Marka. Chwała Tobie, Panie. Праз некалькі дзён Езус зноў прыйшоў у Кафарнаум, і разышлася вестка, што ён у доме. Адразу сабралася столькі народу, што ўжо не было месца каля дзвярэй, і ён прамаўляў да іх. Прыйшлі да яго чацвёра, якія неслі спаралізаванага. Не маючы магчымасці прынесці яго да Езуса з-за натоўпу, разабралі страху, дзе ён быў, і, зрабіўшы дзіру, спусцілі насілкі, на якіх ляжаў спаралізаваны. Езус, убачыўшы веру іх, сказаў паралізаванаму: «Дзіця, даруюцца табе грахі твае». Там жа сядзелі некаторыя з кніжнікаў, разважалі ў сэрцах сваіх: чаму ён так гаворыць? Ён блюзнерыць, хто можа дараваць грахі, калі не сам Бог? Езус адразу ж даведаўся ў духу сваім, што яны так думаюць, сказаў ім: чаму так думаеце ў сэрцах вашых? Што лягчэй, ці сказаць паралізаванаму: даруюцца табе грахі твае, ці сказаць: устань, вазьмі насілкі свае, хадзі? Але каб вы ведалі, што Сын чалавечы мае на зямлі ўладу дараваць грахі. І кажа паралізаванаму: табе кажу, устань, вазьмі насілкі свае, ды ідзі дадому свайго. Той адразу ж устаў і, узяўшы насілкі, выйшаў перад усімі, так што ўсе дзівіліся і славілі Бога, кажучы, што ніколі такога не бачылі. Гэта слова Пана. Хвала Тобі, Христе. Дорогие браты і сёстры, мы сёння чуем цікавае выдарэнне у Евангеллі, бо менавіта Езус, паглоска аб якім ужо вельмі моцна разышлася, што шмат людзей прыходзілі да яго, каб паслухаць, прыходзіла, каб таксама паглядзець на яго. І Езус зноў прабывае ў Кафарнауме. Цэлы час ён тут блізка, вось менавіта каля гэтага дому Сымона Пятра. І у пэўным моманце, калі ён навучаў, калі было шмат людзей, прыйшоўшы, слухаючы яго, можам сабе ўявіць, што гэты домік, у якім Езус знаходзіўся, быў пэўным месцам, дзе людзі, прыходзячы, слухаючы яго, чулі, што ён гаварыць, і чулі, што ён
натоўпы, як кажа евангеліста, былі вялікія, што ўжо нават перад дзвярамі не было месца, дзе бы можна было б стаяць. Шмат гэтых людзей было. Мне заўсёды дзівіла тое, што чаму Езус, ведаючы, што прынясуць так хворага чалавека, спараліжаванага, чаго ён не выйшаў на вуліцу? Чаму он там не стаў? Бо так, вядома, быў у доме, пачалі прыходзіць людзі. Хто мог тады зайти, хто быў першы, зайшлі. Ён штосьці апавядаў. Але людзі надцёгвалі, прыходзілі яшчэ больш. Не мелі ўжо месца дому, дзе стаяць, стаялі на вуліцы, прыслухоўваліся праз вокны. Хацелі, прагнулі менавіта паслухаць тое, што ён кажа, бо здзіўляліся таму, што чулі. Той жа евангеліст, калі мы вернемся ў сінагогу, у Кафарнауме да аздараўлення яшчэ цёшчы, перад тым, як выкіне злога духа з чалавека, апэнтанага ў сінагозе, то людзі казалі, што ён навучае не так, як кніжнікі нашыя і фарысеі, але як той, хто мае моц. Дзівіліся гэтаму слову. Гэта слова змяняла іх. Гэта не значыць, што адбывалася вось так раптоўна, вось у гэты самы момант усё ставалася зразумелае, усё ставалася інакшае, што гэтыя людзі, якія прыйшлі слухаць, каб папасці ў рай, трэба яшчэ памерці. І менавіта тое слова, якое мы чуем з вуснаў Езуса, дапамагае нам у гэтым, каб выбраць гэты рай на зямлі. Пра гэта хіба, здаецца, і менавіта была асноўная місія пана Езуса. Пераканаць нас у тым, што варта выбраць Бога. Пераканаць у тым, што грэх ёсць зло, смерць, прычына усялякага зла ў нашым жыцці, а слова Бога, яго любоў з'яўляецца тое, што нас ратуе, што нас аздараўляе. Але ён знаходзіцца ў гэтым доме. Мы можам сабе уявіць, Езус што-то апавядае, мы не ведаем, што гэта была за катэхеза, евангелісты не пакінулі нам зместу таго, што казаў Езус, але ў пэўным моменце распачынаецца страха абсыпацца. З чаго яны былі зроблены, гліна, можа там нейкі траснік, з чаго тады, праўда, гэтыя стрэхі маглі рабіць, в залежнасці таксама ад багацця уласніка дому. Але ў усялякім разе было правдападобна, можна было лёгка зняць там нейкія слаі гэтага будаўнічага матэрыялу, каб зрабіць такую дзірку, каб ноша з чалавека магла прайсці. І можам уявіць, гэта разумеецца, што на галовы распачынаецца сыпацца. Усе таксама дзівяцца. Мы не ведаем уласніка дома, хто гэта быў, але ён таксама, напэўна, глядзіць на гэта з недаверам, бо не верыць сваім вачам. Хто-то прыйшоў і цяпер, праўда, скрабецца па яго даху, раскрывае дах, вось менавіта робіць дыру. І такая сцэна, якая трошкі трывала. Насколькі павінны былі людзі проста быць такія заварожаныя гэтымі абставінамі, гэтым мерапрыемствам. Ажно ў поўным моманце, з гэтай дзіры, з страхі, з даху, яна спускаюць ношу. Ношу, на якім ляжыць параліжаваны чалавек. І мы не ведаем імёнаў гэтых людзей, якія прынеслі. Яны такія трошачкі безымянныя. Напэўна, гэта было, што мінімум 2, а праўдападобна павінна было быць 4 чалавека. Маглі дваіх прынесці, если чалавек спараліжаваны, худы, можа там маглі сперадзі, ззадзі за гэтай ношы несці. Вось, але спускаючы менавіта са страхі гэтага чалавека, гэтыя людзі былі тымі, хто ў пэўным сэнсе, будучы неабыякавымі да гэтага чалавека спараліжаванага, прагнулі яму добра, прагнулі ягонага здараўлення. Ведаеце, такіх спараліжаваных мы маем шмат. Я цяпер не кажу выключна пра параліч цялесны. Мы маем людзі, якія спаралізаваны, наступства, праўда, нейкай хваробы, там інсульту чи яшчэ чаго. Сёння вельмі шмат людзей спараліжаваных духоўна. Сёння паралітыкаў духоўных вельмі шмат. Это даже больш ніж пандэмія паралічу духоўнага. І сёння гэтыя людзі, яны чакаюць на такіх людзей, якія прыйдуць і занесуць да Езуса. Яны самі не прыйдуць, яны не здольныя. Яшчэ раз паўтаруся, не ідзе мова пра параліч цялесны, ідзе мова пра параліч духоўны. І такіх людзей шмат, навакол нас вельмі шмат, мы это дакладна ведаем.
Можа, гэта таксама нашы блізкія, якія патрабуюць, каб іх прынеслі. У які спосаб? Но гэты спосаб, напэўна, таксама духоўны. Параліч духоўны патрабуе таксама духоўных спосабаў аздараўлення. Але гэтыя людзі павінны на пачатку таксама паверыць у тое, што ўсе гэтыя іх высілкі, ўсё тое, што яны робяць, яны не будуць дарэмныя, што іх проста не высмеюць. Гэтыя мінімум 2 чалавека, якія неслі гэтага спараліжаванага свайго, можа, бацьку, можа, сына, можа, суседа, можа, нейкага родственніка. Яны перад гэтым, можа, былі сведкамі таго, што сталася ў сінагозе. Можа, гэтыя людзі былі сведкамі альбо самі дазналі аздараўлення там, пры доме Пятра. Мы памятаем, што таксама пасля аздараўлення цёшчы шмат людзей прыходзіла пад дом Пятра, каб он толькі іх дакрануўся. Можа, гэта былі іншыя людзі, якія калісьці стаялі пры Яне Хрысціцелі і пачулі таксама, калі он паказаў, што вось баранак Божы. Напэўна, гэта былі людзі, якія калісьці прыйшлі да рацэ Іардан, каб прыняць гэты хрост з рук Яна Хрысціцеля. Я яшчэ раз паўтаруся, мы пра гэтых людзей нічога не ведаем, няма звестак. Былі людзі, якія прынеслі. Ані іх колькасць, ані хто гэта быў, кім яны былі для гэтага чалавека спараліжаванага. Але хоць, можа быць, так дзіўна гэта гучыць, цэнтральнымі героямі, мне здаецца, сённяшняе выдарэнне евангелічнага з'яўляюцца вось менавіта гэтыя людзі. Нават не спараліжаваны. Нават не тыя фарысеі, якія будуць там бунтавацца на гэтае слова Езуса, які скажа спараліжаванаму адпускаюцца табе твае грахі. Гэта важныя словы, бо мы цяпер разумеем, з прычыны чаго ён быў спараліжаваны. Езус разумее, чаму гэты чалавек церпіць. Дзіця, даруюцца табе грахі твае. Не кажа сыне даже, не кажа мужчына, не кажа, праўда, ён кажа дзіця. Грэх, які мы дапусціліся, які зрабіў нам шкоды вельмі шмат, што мы сталі спараліжаванымі духоўна, а можа і таксама фізычна, гэта, з адной стараны, вядома, наступства таго зла, якое мы ўпусцілі ў гэта жыццё, але з другой стараны, гэта шанец нам, каб вярнуцца да стану дзіцяці Божага. Пан Езус кажа гэта даросламу чалавеку. Але таксама вельмі важныя словы мы сёння чуем. Вось яны спускаюць, зрабіўшы дзіру, спусцілі насілкі, на якіх ляжаў спаралізаваны. І Езус, убачыўшы іх веру, сказаў паралізаванаму: дзіця, даруюцца табе грахі твае. Ён не сказаў, убачыўшы яго веру. Разумееце? Это вельмі важны момант. Мы павінны тады разумець, як в духоўным свеце ўвогуле это ўсё функцыянуе. Мы маем прагненне, ахвоту маліцца за іншых людзей, але па веры нашай станецца. Па веры нашай. Убачыўшы іх веру, вось гэтых людзей, якія прынеслі, якія, здаецца быць, цэнтральнымі героямі вось менавіта гэтага выдарэння. Іх веру он убачыў. Іх вера прычынілася да таго, што гэты спараліжаваны змог прыняць дар аздараўлення. Бо калі мы пачуем, паглядзім, прааналізуем Евангелія, калі прыходзілі да яго хворыя, то ў некаторых момантах Езус сказаў: вера твая цябе ўратавала. Вера твая. Вера твая. І людзі былі здольны адкрыцца на прыняцце аздараўлення па іх веры. Але тут такі трошачкі як бы выключэнне па веры вось гэтых людзей, якія прынеслі гэта спараліжаванага. Яны напрацаваліся. Можа, гэты спараліжаваны і не хацеў, каб яго нідзе неслі. Не хацеў, каб яго ўвогуле рухалі. Мы не ведаем, як доўга ён ляжаў. Мы не ведаем, як доўга это цярпенне яго працягвалася. Мы не ведаем, наколькі ён там быў спараліжаваны. Гэта цяжкі, страшны стан чалавека. І тут цяпер яго прыносяць, куляюць, перакладваюць на наношы нейкія, нясуць. Ён не можа, нават можа часамі збунтавацца, запратэставаць, потому што ён можа зрабіць, ён нічога не можа. Даражэнькі, грэх, які выклікае духоўны параліч, робіць з намі тое самае.
Каб мы гэта добра разумели, каб мы это запомнили, как мы себе каленым железом где-то в памяти это, скажем так, выжгли. Грэх прычыняецца да духоўнага паралічу. Духоўны параліч прычыняецца ад таго, што мы нічога не хочам, што нам нічога не цікавіць. Мы існуем. Чалавек спараліжаваны існуе? Ну, существует. Он не может ни работы зрабіць, часами не может поговорить. Он як раслинка. Як поставили, так будет стоять. Як покормили, ну то покормили, не покормили, то голодный. Дали воды, ну то напоили, не дали, ну то хочет пить. Припрашам, под себя ходит, не может прибрать. Раслинка, а? Мы сёння вельмі часто, жывучы ў грахах, з'яўляемся такими раслінамі, да, такими вось, якія існуюць, не жывуць, а існуюць. Сёння свет наш, он існуе. Но вельмі мала людзей, хто жыве. І тады вось менавіта Езус кажа да гэтага чалавека, кажа, дзіця, даруюцца табе грахі твае. Но, заўважце цікавы момант. Езус адпускае грахі. У гэты момант, вядома, некаторыя з кніжнікаў разважалі ў сэрцах, чаму ён так кажа, Бог толькі можа адпускаць грахі, бо яны, вядома, не верылі, што Езус ёсць Месія, што ёсць Сын Божы, бо это яшчэ толькі пачатак, можа, і мелі права не верыць, хаця, напэўна, той, хто слухаў Езуса, прайшоў это пакаянне, прагненне ачышчэння з грахоў, да якога заклікаў Ян Хрысціцель, то ўжо распазнавалі, людзі ж прынеслі чалавека, да, спараліжаванага, то ж яны ўжо чулі, што гэтым чалавеку ёсць што-то Божае, што-то, якая-то моц у ім. Яны слухалі ягоных навукаў, і мы чуем, што, праўда, бунтаваліся на гэтыя словы. Але гэты чалавек яшчэ ляжыць гэты момант. Езус уже, Бог яму адпускае грахі. Ён ужо прабачыў яму грэх, які стаў прычынай яго паралічу фізычнага. Але ён яшчэ ляжыць. І некая такая пауза. Езус распазнае думкі гэтых фарысеяў, кніжнікаў, да, і пытаецца ў іх, слухайцеся, а як вы лічыце, што лягчэй сказаць чалавеку спараліжаванаму? Адпускаюцца табе твае грахі, ці сказаць устань, вазьмі сваё ложа і ідзі? Ну, нібы, праўда, па-чалавечы, легче сказаць, адпускаюцца твае грахі. Дражэнькі, мы калі прыходзім да споведзі, скажам, хай гэта споведь была найлепей прыгатаваная праз мяне, асэнсаваная, прамоленая, то між тым момантам, калі святар, выцягнуўшы руку, адчытае малітву адпушчэння, і Бог мне прабачае мае грахі, між тым момантам, када я стану зноў жывы, праходзіць нейкі момант, праходзіць нейкі час. Я калісьці, разважаючы над гэтым фрагментам, сабе затрымліваўся, чаму гэта не адбываецца ў гэтую самую хвіліну. Бо, ведаеце, каб прыняць гэты час, калі Бог мне прабачае, пасля яго наступае момант, чи я прынимаю прабачэнне ад Бога. Разумееце? Каб прыняць прабачэнне ад Бога, я павінен разумець, што я цяпер стаяў перад Богам, які ёсць, якая з'яўляецца асобай. Споведь гэта не сціральная машына, у якую кінулі брудную бялізну, яна аўтамат, кнопку націснулі, яна ўсё зрабіла. І таму мой параліч адыходзіць тады, калі я разумею, што я стаю перад Богам, які ёсць, перад Богам жывым. І толькі тады, калі гэта ўсведамляю, мой параліч адыходзіць. Ведаеце, гэты хворы, параліжаваны, калі Езус яму сказаў, што адпускаюцца твае грахі, ён стаў аздароўлены ў гэты момант. Але ён яшчэ павінен пачуць устань і ідзі. І ён гэтыя словы павінны прагучаць. У нашым жыцці таксама, калі мы, быць можа, чуем, што Бог прабачае мне мае грахі, але якось так не чакаем таго, што Бог кажа, устань, ідзі, ну больш не грашы. Ідзі, праўда, каб што горшага з табой не сталася. І тады і веруючая жанчына перажывала прыгожы такі момант.
Праз заступніцтва святого Антонія Абата, які дапамагаў патрабуючым і наследаваў Бога Христа, прадставім усемагутнаму Богу малітвы ўсіх людзей. Молімся за святы касцёл, каб жывучы ў евангельскім убостве захвочваў як мага больш людзей да наследавання Христу, Цябе просім. Молімся за законнікаў і законніц, каб іх жыццё было яскравым прыкладам сапраўднай еднасці сэрца ў Христе, Цябе просім. Молімся аб новых пакліканнях да манаскага жыцця, каб як мага больш маладых людзей прыняло евангельскія ідэалы і прысвяціла сваё жыццё Христу, Цябе просім. Молімся за мір ва ўсім свеце, каб чалавецтва пазбавілася ненавісці і насілля і жыло ў любові і згодзе, Цябе просім. Молімся за нашых памерлых, асаблівым чынам за Станіслава Танкевіч, за памерлых сям'і Карчэўскіх, Вавніцкіх, Танкевіч, Русачок і Дудойць, каб знайшліся ў валадарстве любячага Айца ў небе, Цябе просім. Молімся за нашу эўхарыстычную супольнасць, каб мы не толькі захапляліся евангельскімі ідэаламі, але і жылі згодна з імі, Цябе просім. Слухай нас, Пане. Всемагутны вечны Божа, выслухай нашыя малітвы, учыні, каб мы, верна выконваючы Твае запаведзі, атрымалі ўзнагароду вечнага жыцця праз Хрыста, Пана нашага. Amen. Бог прийняв людське тіло, веселиться, каже сміло, для його ми заспіваймо і на лірах заіграймо, хвала, хвала. Громадою заспіваймо, і як Богу хвалу даймо, всемогутному дитяті і Марії його маті, хвала, хвала. Моліцеся, брати і сестри, каб мою вашу ахвяру прийняв Бог Отець Усемогутний. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Свого, а так само на користь нам і всьому Костьолу Святому. Добрий Боже, прийми ласкаво наші дари, які ми приносим на Твой алтар, у день успоміну святого Антонія Абата, і визвали нас от усього, що віддаляє от Тебе, каб Ты был нашим одиным богатцем, праз Христа, Пана нашего. Амин. Пан з вами, І з Духом Твоїм угору серць, узносим їх до Пана. подякуємо Пану Богу нашому. Годно это і справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойче ўсемагутны вечны Божа, праз Христа, Пана нашага. Ты праз цудоўнае сведчанне жыцця Тваіх святых заўсёды адораваеш свой касцёл новую моцаю і даеш нам доказы сваёй любові. Прыклад святых захвочвае нас, а іх вернае заступніцтва нам дапамагае, каб мы дасягнулі паўнаты збаўлення. Таму з анёламі і ўсімі святымі мы праслаўляем Цябе разам з імі усклікаючы. Святый, святый, святый Пан Бог усемогутный, небо и земля полные хвалы Твоей, хосанна на вышинях, благословленный Той, який дел имя Божие, хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтай дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага усе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана».
Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням кажучы: бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў, гэта чыніце на маю памяць. Гэта вялікая таямніца веры. Вызнаем Твое воскресенье и чакаем Твоего прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерці з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Владзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Твоей ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, со святым Юзафам яе абраннікам, со святымі апосталамі, святым Міхалам Арханёлам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе, пра Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе векі вечныя. Молімся да Айца Нябеснага, як нас навучыў Езус Христус. Ойча наш, который ёсць у небе, свяціся імя Твоё, прыйдзі валадарства Твоё, будь воля Твоя, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашыя, пускаем виноватым нашим, и не уводь нас у спокусу, але збав нас от злога. Просим Цябе, Пане, збав нас от усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Езу Христа, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей отдарить его супокоем и едностью, які живеш и валадариш на веки вечные. Амин. Супокой Пана нехай заўсёды будзе з вами. И за Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Супокой нам усім. Баранку Божий грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благословленыя пакліканыя на вячэру ягонную.
светить на небе мудрецов веде у Бетлеем. Там у печоры Бог приходит на свет, стайня палац Володара. Цудные спевы пастухи чуют з неба у яслях тихо, спить немовля. Цудные спевы пастухи чуют з неба в яслях тихо, спить немовля. Юзеф з Марією одарують його, кленчать покорно пастухи. Моги спешаются признать Бога владу и земный поклон отдают. Довгочеканий збавця світу Христос, будь привітаний на землі. Много тут сердць, які прагнуть збавлення і любов полюбять Твою. Молимся. Боже, Ты святому Антонию дал силы перемагчы моцы темры. Просим Тебе, умацуй нас у найсвятейшим сакраментам, каб мы николи не поддавалися подступам ворога збавлення. Праз Христа Пана нашага. Амен. Вялікі дзякуй за дар супольную малітву. Хай сённяшні вечар, таксама святая Эўхарыстыя, святая камунія, да якой прыступілі, прычыніцца да нашага здароўя духоўнага, каб усе нашыя паралічы адыходзілі, а мы маглі следаваць праўдзіваму адзінаму слову Бога, жывому слову Езуса Христа. Пан з вамі. И с Духом Твоим. Нехай вас благословить Бог усемагутны, Отец и Сын и Дух Святы. Ідзіце ў супакоі Христа. Дякуем Пану Богу. Зорка Бетлеемска над землею зяє, радостную вестку людям обвещає. Не спи, обудися, Христос народился, с неба радость променится, будем веселиться. Не спи, обудися, Христос народился, с неба радость променится, будем веселиться. Ангел Панский звествовал Панне Марии и почела с Духа Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc
Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony przynajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przynajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przynajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Święty Michale, Archaniele, broni nas w walce przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha, bądź nam obroną. Niech go Bóg pogromi, pokornie prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz krążą po świecie, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.